Кожны горад – гэта, брат, горад казак. Палац Тышкевічаў, Мінская вобласць, горад Воложин. Сапраўднай пэрлінай Воложина з'яўляецца палацава-паркавы комплекс Тышкевічаў, які быў пабудаваны 220 гадоў таму, у 1806 годзе на месцы старажытнага сярэднявечнага гарадзішча. Помнік уяўляе сабой яскравы прыклад архітэктуры класіцызму з характэрнымі строгімі формамі, гарманічнымі прапорцыямі і вытанчаным дэкорам. Дзякуй за ўвагу, сябры! Да новых сустрэч!